Чаму Тимуру Родрыгесу давялося ісці ў суд на сваю былую, а Диму Билана запросили до пінгвінаў? Зараз раскажу. Спявак Тимур Родрыгес падаў у суд на свою былую жонку Ганну Девушкіну, каб паменшыць аліменты. Пасля разводу ён абавязаўся плаціць 1,5 мільёна на дзяцей і яшчэ 500 000 былой. А теперь хоча скараціць выплаты до 500 000 у месяц. Паводле чутак, артыст проста перацаніў свае фінансавыя магчымасці і зразумеў, не цягне. А вось Дима Билан паводле рыхтуецца да экспедыцыі да пінгвінаў. У самалёце ён сустрэўся з падарожнікам Фёдором Конюхавым, і той запрасіў яго ў экспедыцыю. Билан пажартаваў: ляціш на канцэрт, а можаш апынуцца на краі свету. Ой! Вось такія музычныя навіны. Пішыце ў каментарах, каго б вы взялі з сабой у экспедыцыю: Конюхава ці былую Родрыгеса. Абмяркуем.